Добрый день, паважанае спадарства. Я, Ярыш Мацвей, прадстаўляю дадатак да сваёй работы «Прыкметы і павер'і прабуслоў у вёсках Барысаўскага і Крупскага раёнаў». Як вядома, 21 сакавіка – дзень, калі сонца стаіць у зеніце на экватары. Вясновае раўнадзенства – астранамічная вясна ў паўночным паўшар'і. А 22 сакавіка нашы продкі адзначалі саракі – свята птушак. Па хрысціянскіх традыцыях гэта дзень сарака пакутнікаў севасційскіх, але ў нашых продкаў засталося многае ад паганства. Гэта дзень, калі святло перамагае цемру, і дзень становіцца даўжэй за ноч, а з выраю прылетаюць птушкі. І менавіта на гэтае свята нашы продкі пяклі галёпы. Пячэнне ў выглядзе птушак. Вось і мы разам з маім стрыечным братам вырашылі паўтарыць гэты рэцэпт.
Дзякуй за прагляд.